Нечыпар Чарнушэвіч. «Вясна». Ужо вярба разадзелася пухам каточкаў, накрываецца шоўкавым быллем мяжа, а ў садку з-за галін выглядаюць лісточкі, як з няпэўнае норкі галоўка вужа. Лес, разбуджаны ў далечы сініх прастораў, рагавістаю шапкай угары зашумеў, бо ў абшарах яго, патаемных, як мора, разліваецца радасны птушыны спеў. Загубіла і рэчка свой лемант змагання, бо ўжо знішчаны наследкі лютай зімы. І настала вясны маладой панаванне, перамогшай кайданы нядаўняй турмы. Гэта кажа матылік, што ўзняўся з кляніны, гэта грае ў ранку труба пастуха, гэта спеў у агародзе працоўнай дзяўчыны і бліскучая срэбрам у полі саха. Ужо ў свет надышло для жыцця адраджэнне, бо прайшла барацьба, перавага відна. Хай узгадуе ж зямлі наша беднае зерне, колас жыцця і поўная волі вясна.